Мы будем разом вучыцца размаўляць на роднай мове. Звычайна шчасце спрыяе адважным і прадпрымальным. Прадпрымальнасць, прадпрыімчывасць, назіральнасць, наблюдательнасць. Прадпрымальнасць студэнта на экзамене кампенсуецца назіральнасцю дацэнта. У справах чалавечых лепш разбіраецца не той, хто больш пражыў, а той, хто больш назіраў. Любіце, шануйце родную мову. Яна дае нам найлепшы спосаб разумець адзін аднаго.